Наладзіцца, сцюдзёнай з крыніцы вадзіцы напіцца, пах бору адчуць, пачуць спеў салаўя. Завецца ўсё гэта радзіма мая. Добры дзень, дарагія нашы сябры. Прывітанне! Даўно мы з вамі не сустракаліся. А справа ў тым, што мы заканчвалі 9 клас. І ў нас былі экзамены. Мы, вядома, вельмі рыхтаваліся да іх. А потым моцна хваляваліся за вынікі. А потым было лета. Ты не ведаеш, Даша, што не ўсе нашы аднакласнікі вернуцца ў школу, бо сталі студэнтамі. Так, ведаю, я заўважыла, што школка наша стаіць крыху сумная. Выпускнікоў сваіх, пэўна, яна шкадуе. А мне здаецца, што яна з нецярпеннем чакае першакласнікаў і вучняў. Паглядзі, якія яны прыгожыя, урачыстыя. Любімая школа, добрыя сябры, родны горад. Вось з чым прыйдзецца расстацца. А гэта ёсць часцінка таго вялікага і святога, што мы называем словам айчына. Я ўпэўнены, што нашы аднакласнікі, сябры, выпускнікі будуць ганарыцца сваёй школай, той мясцінай, дзе нарадзіліся, жылі, будуць любіць свой родны куточак, горад Масты, малую радзіму, як часцінку нашай цудоўнай бацькаўшчыны, сумаваць па ёй. Пажадаем ім здзяйснення планаў. А каб суму стала крыху менш, мы хочам запрасіць у вандроўку, апынуцца там, дзе было цёпла, утульна і проста добра. І ўбачыць нешта новенькае. Калі ласка. Прыпынак першы. У школе зменена нумарацыя. Вось. З'явілася новае абсталяванне ў кабінеце хіміі. Прыгожая настаўніцкая. Новыя стэнды на калідоры. Будзе працаваць цэнтр да прызыўной падрыхтоўкі. Данік, а далей куды? У горад. Ты ведаеш, мой горад лепшы, не найраднейшы з гарадоў. І для мяне ён самы першы. І для яго я на ўсё гатоў. Я разумею, Данік, сваю любоў да радзімы кожны чалавек выражае па-свойму. Так, Даша, хтосьці сваёй напружнай самаадданай працай, хтосьці стараннай вучобай. А людзі творчыя сваімі творамі. Не заўсёды гэта атрымоўваецца ўмела, але заўсёды сардэчна, ад душы. Разам з маімі аднакласнікамі мы паспрабуем пачытаць вершы никаму невядомых аўтараў, бо яны яшчэ дзеці. Вершы гэтыя тым кранаюць душу, што былі напісаны дзіцячай рукой і адлюстроўваюць усю плынь дзіцячай любові да радзімы. І так, наперад! Прыпынак другі. Родная зямля, любы горад. Вось яна, зямля святая дзядоў і прадзедаў, гераічнай славы. На нашу зямлю ў 41-м вораг урваўся, на барацьбу стары і малы падняўся. У жорсткіх баях праходзіў дзень за днём. Скарыць і забіць народ нельга было агнём. Прыпынак трэці. Нёман. Звініць тут Нёман, як цымбал. Сцяжынкі свецяцца ў лясах, палі, узгоркі, перавалы, прасторны шлях, далёкі шлях. Прыпынак чацвёрты. Мост. Падвесны мост, як тое дзіва, падвесны мост, як сын ракі. Яго рака і нарадзіла. Ах, непаўторны ён такі. Якуб Колас ведаў: няма ў чалавека нічога прыгажэй і даражэй за радзіму. Чалавек без радзімы — гэта бедны чалавек. Я буду праслаўляць сваю старонку, літаратурны помнік пабудую і светлае імя малой радзімы усяму сусвету з душою рэкламую. Прыпынак пяты. Парк. У нашым парку добра ўсім. Заўсёды тут цудоўнае надвор'е, хвоевы вецер шмат дае нам сіл, каб было моцнае мастаўчан здароўе. Прыпынак шосты, стадыён. Мой светлы, утульны Нёман, гэта стадыён. Ах, да чаго ж вялікі ён? Спаборніцтвы тут розныя праходзяць, і перамогі смак усе знаходзяць. Прыпынак сёмы. Завод. Пабудавалі тут хаціну канапацкія браты, і стаў вядомы на ўсю краіну завод мастадрэў, што ў нашым горадзе Масты. Прыпынак восьмы. Храмы. Я да адраджэння храмаў яшчэ раз заклікаю, каб у краіне шмат іх збудаваць. Мне хочацца ўсіх з душою, шчыра загітаваць хрышчэнне, знак прыняць. Прыпынак 9. Школа. Вось і падышла да завяршэння наша вандроўка. Мы зноў каля нашай школы. Заўтра 1 верасня. Таму дазвольце ўсіх павіншаваць з цудоўным святам, Днём ведаў. Збірайце кніжкі, што ёсць у вас. Лінейкі, сшыткі і ў добры час. Ды зноў за парты, чытаць, пісаць. Вучыцца ў парты ды веды браць. О, час канікулаў вясёлых, у ходкатлумны лета час. Бывай, бывай, дзень добры, школа, сустракай ты заўтра нас.